Усе фарбы жыцця для цябе. Гомель далучыўся да рэспубліканскага дабрачыннага марафону. На гэты раз валанцёры БРСМ пры падтрымцы артыстаў беларускай эстрады збіралі сродкі для двухгадовай Сафіі Слука з пасёлка Чонкі Гомельскага района. З падрабязнасцямі наш корэспандэнт Ганна Каральчук. Сафія нарадзілася ў 2017 годзе і да 10 месяцаў развівалася абсалютна здаровай, але раптам у яе здарыўся прыступ эпілепсіі. 7 сутак дзяўчынка правяла ў рэанімацыі пад наглядам урачоў. Пасля абследаванняў спецыялісты паставілі Сафіі складаны дыягназ і далі групу інваліднасці. Дзяўчынка працягвае пакутаваць ад эпілептычных прыступаў, і ёй патрабуецца дарагое лячэнне. Зараз яна знаходзіцца ў рэанімацыі Гомельскай абласной дзіцячай бальніцы. Да збору неабходнай сумы далучыўся беларускі рэспубліканскі саюз моладзі. На заклік аб дапамозе адгукнуліся беларускія выканаўцы Анжаліка Пушнова, Макс Лоўранс, гурты Лас-Вегас, Правакацыя і многія іншыя артысты. Гарадскі цэнтр культуры прадаставіў памяшканне і апаратуру. Этой акции я знала, конечно же, заранее именно о поездке в Гомель и отложила многие действительно тоже важные планы ради этого большего дела, чтобы приехать сюда, Европуш в Гомеле, чтобы порадовать, надеюсь, выступлением, чтобы подарить какую-то радость своими песнями, своим выступлением, чтобы чем-то помочь и стать частью вот этой большой силы, которая нам всем так нужна, и чтобы эта доброта, которая она есть в нас, она почаще вы Республіканскі марафон «Усе фарбы жыцця для цябе» праходзіць па ініцыятыве БРСМ з 2009 года. Ён збірае валанцёраў і ўсіх неабыякавых людзей, каб дапамагчы дзецям, якім неабходна дарагое лячэнне. Акцыя праводзіцца двойчы на год у адным з раёнаў і абласным цэнтры. І ўжо дапамагла дзесяткам хлопчыкаў і дзяўчынак па ўсёй краіне. Яна заклікана аб'яднаць як мага больш людзей вакол вялікай бяды аднаго маленькага чалавека. Гэты канцэрт не стаў выключэннем. Зала ГЦК разлічана на 550 месяцев, а жадающих допомогчи Соне оказалось больше, чем квитков. Были реализованы все билеты, люди с большой активностью приобретают билеты, потому что все деньги, вырученные с билетов, пойдут на лечение Сони. Папоўніць дабрачынны рахунак маленькай Сафіі Слука можа любы жадаючы ў любы час. Рэквізіты вы зараз бачыце на сваіх экранах. Ганна Каральчук, Андрэй Іваноў, Тэлерадыёкампанія Гомель.